Намеснік генеральнага прокурора Республікі Беларусь Алексей Стук наведаў з рабочым візітам Гомельскую вобласць. У поле зроку трапілі аб'екты адукацыі і сельскай гаспадаркі. Як выпраўляць недахопы там, дзе напярэдадні былі выяўлены парушэнні. З кантрольнай праверкай па аб'ектах праехала і наша здымачная група. Перад пачаткам навучальнага года прокуратурай вобласці праведзена маштабная работа. Фактычна агледжаны і правераны кожны квадратны метр устаноў. У гомельскай школе номер 25 імя Барыса Царыкава раней былі выяўлены недапрацоўкі. Пацёк дах, што пашкодзіла столь на лесвічнай пляцоўцы і ў кабінеце працы для хлопчыкаў. Кантрольная праверка показала, нішто не перашкаджае навучальнаму працэсу. Я уже здесь, можно так сказать, с контрольной проверкой. Хотел посмотреть, насколько устранили, насколько откликнулся коллектив, местная администрация для устранения этих недостатков. Действительно, определенные средства освоены, в большей части недостатки устранены. Я думаю, что учебный процесс будет в этой школе на достойном уровне, и ученики будут довольны теми условиями, в которых они находятся и которые им предоставили для обучения. А гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Сельская гаспадарка традыцыйна ў цэнтры ўвагі прокурорских работников. В прошлый раз мы приходили, у вас были продукты в холодильнике, сейчас у вас фарш в холодильнике. Ну поясняйте. Вы заведующий ветаптекой? Кладовщик. Кладовщик. Пройдемте к себе в кабинет. Проходите. Наступны прыпынак камісіі Ксупурыцкая. Напрыканцы ліпеня тут былі выяўлены значныя парушэнні. Падчас кармлення цялят, забруджаныя сараі, неналежнае захоўванне ветэрынарных прэпаратаў. У халадзільніку разам з імі традыцыйна храняцца прадукты супрацоўнікаў. Растлумачыць сітуацыю кладаўшчык адмовілася, але ж фарш прыбрала. Пасля ліпеньскай праверкі на прадпрыемстве абяцалі недахопы ліквідаваць у бліжэйшы час. З некаторымі справіліся. Цялятнікі, якія пустуюць амаль год, за гэты месяц прыбралі ад гною. Цяляты до прыезду прокурораў былі накормленыя. Вось толькі з чысцінёй па-ранейшаму пакуль бяда. Идите, бригадир, поясняйте, почему здесь так опять лужа такая. Вода з паламаных паілак зацякае ў стойла, і ад гэтага жывёлы стаяць у брудзе. Па словах бригадира, пакуль няма магчымасці іх адрамантаваць. Вот сегодня мы посетили в порядке контроля Ксупурицкая. К сожалению, результаты нас не очень радуют. Конечно, определенные меры руководители хозяйства и кадры, так сказать, работники хозяйства предприняли. Но большая часть остается неустраненной. А это прежде всего не уборка мест содержания животных, вопросы вакцинации, вопросы товарного соседства и хранения медпрепаратов, и также вопросы кормления. Бесспорно, эти недостатки, они влияют на продуктивность. Прокурорскія праверкі ў рэгіёне працягнуцца. Кантроль – адна з фундаментальных высноў кіравання. Святлана Глаўко, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».